Подвядзенне вынікаў мінулага года і шляхі паляпшэння фінансавага становішча прадпрыемстваў у гэтым. На сённяшняй сесіі абласнога савета дэпутатаў разгледжаны шэраг пытанняў, якія тычацца эканамічнай і сацыяльнай сфер. Нашы корэспандэнты ознаёміліся з прынятымі рашэннямі. Негледзячы на пэўныя праблемы ў эканоміцы, у плане выканання абласнога бюджэту мінулы год аказаўся не самым горшым. Даходы перавысілі расходы амаль на 9 мільёнаў рублёў. Пры гэтым у поўным аб'ёме, а часам нават з перавышэннем запланаваных паказчыкаў прафінансаваны расходы на дарожную і жыллёва-камунальную гаспадарку, адукацыю, сельскагаспадарчую вытворчасць. Праўда, у апошняй галіне фінансавая сітуацыя можа быць яшчэ лепш. На сесіі абласнога савета прымаюцца рашэнні, накіраваныя на рэалізацыю указа прэзідэнта нумар 399. Размова ідзе аб аздараўленні неплацежаздольных сельскагаспадарчых арганізацый. Первое – это положение, которое устанавливает порядок продажи предприятия как имущественного комплекса, либо акций сельхозорганизации по конкурсу, либо путем проведения аукциона. Второе – это положение о порядке сдачи в аренду предприятия. Третье – это положение о порядке передачи в доверительное управление предприятия как имущественного комплекса, либо акций сельхозорганизации. И четвертое – это положение о передаче полномочий исполнительного органа, то есть руководителя. Згодна з палажэннем, пры паспяховым рэалізацыі бізнес-плану такое сельгаспрадпрыемства новы ўладальнік можа выкупіць. Дэпутаты спадзяюцца, у нас знойдуцца спецыялісты, якія змогуць выправіць сітуацыю. Стаўка на крэатыўных людзей робіцца і пры стварэнні маладзёжнага савета пры абласным савеце дэпутатаў. Гэта не ноў-хау. Такія ўтварэнні на Гомельшчыне ўжо існуюць пры гомельскім гарадскім, жлобінскім, светлагорскім і мазырскім раённых саветах. Выбіраць яго будуць у некалькі этапаў, пачынаючы з раённага ўзроўню. Галоўная умова у кандыдата павінна быць ідэі, рэалізацыя якіх дазволіць зрабіць жыццё жыхароў рэгіёна лепшым. У них будуць определённыя права, то есть они это все будут оформлять протоколом, и у них есть прямое право обращаться в органы государственной власти со своей инициативой, и в том числе с этими инициативами выходить на сессию областного совета депутатов, либо на президиум областного совета депутатов, где будут рассмотрены эти инициативы, как они будут внедряться непосредственно в жизнь і як вони будуть впливати непосредственно на соціально-економічне розвиття нашого регіону. І у протяг теми вирішення питання у життєзабезпечення насельництва. На сьогоднішній сесії обласного совєта депутатів підведені виніки відповідного конкурсу серед совєтів усіх узровнів і органів територіального громадського самокерування з врученням диплому і грошових премій. Номінації, де переможців не оказалося, на гэты раз не було. Олег Сюнцюров, Ольга Коновалова, Йоген Макенко, телерадіокомпанія «Гомель».